Паважаныя парафіяне, умілаваныя ў Хрысце Пану, браты і сёстры, слухачы нядзельнай пропаведзі, сёння ў 15-ю звычайную нядзелю я прапаную, каб у кантэксце сённяшняга Божага Слова мы паразважалі над самым галоўным пакліканнем, которым Гасподзь адарыў кожнага з нас, я маю на ўвазе хрысціян. Таму што, калі мы кажам слова «пакліканне», звычайна нам адразу ідзе асацыяцыя з нашым жыццёвым, прафесійным шляхам працы, статусу і так далей. Сужанства, святарства, манаства, альбо прафесійнай дзейнасці, лекарам, хтосьці ёсць настаўнікам і так далей. Это пакліканне таксама, пакліканне і рэалізацыя сваёй асобы, чалавека ў свеце, і ў грамадстве, у соцыуме, яно важна. Але першае фундаментальнае, і ад которага, я лічу, залежыць якасць і сэнс таго, што я ў жыцці раблю далей, это пакліканне хрысціяніна да збаўлення. І святы Павел апостал сёння ў другім чытанні пасланні да Эфесцаў звяртае на гэта нашу ўвагу. Это фундаментальнае пакліканне, над чым мы найбольш, як дзеці Божыя, павінны працаваць. А ўжо ад гэтага залежыць, як я рэалізую сваё жыццёвае пакліканне далей. У грамадстве, у касцёле, сям'і. Благаслаўлёны Бог і Айцец нашага Пана Езуса Хрыста, які благаславіў нас у Хрысце усякім духоўным благаслаўленнем на нябёсах, бо Ён выбраў нас у ім перад стварэннем свету. Бог у сваім провідзе, ведаючы, што праз свайго Сына будзе рэалізаваць гісторыю збаўлення чалавецтва пасля першароднага граху, кліча да адносін з сабою дзяцей Божых, тыя, хто прымуць Хрыста, вераць у Хрыста, то павераць у Бога. І праз ласку Хрысту мы адказваем Богу на гэта пакліканне і распачынаем свой шлях хрысціянскага жыцця, нашых адносін з Господам. Для чаго Бог нас кліча? Каб мы былі святымі і беззаганнымі перад ім, як дзеці Божы, бо наш Бог ёсць святы. Каб былі святымі і беззаганнымі перад ім у любові. Святасць жыцця, любоў, якой я жыву, это самае важнае пакліканне чалавека, хрысціяніна. І насколькі я працую як хрысціянін над гэтым станам, самым галоўным для мяне, для веруючага чалавека, залежыць усё іншае. Які я муж, якая я жонка, які я святар, якая я манахіня, манах, які я лекар, які я настаўнік, проста рабочы. Ад майго ўнутранняга стану, ад маёй асобы, ад мяне залежыць, як я рэалізую сваё пакліканне у сям'і, грамадстве ці ў касцёле. Некалькі раз это буду паўтараць, каб вы сабе гэта моцна ўсведамлялі. Калі мы паглядзім зараз на наша грамадства, мы бачым часамі вось такую безадказнасць да працы, да сапраўды выканання сваёй нейкай місіі грамадскай, напрыклад. Такі падыход, у нас ментальнасць нашых людзей вельмі складаная. Возьмеш наймеш працаўнікоў да нейкай працы, нешта трэба зрабіць, майстроў наймеш. Да, ойче, мы все это сделаем, мы все понимаем, вы нам не объясняете, вы покажите сюда. Пачнуць рабіць, Господи памілуй. І гэта не толькі прычына таго, што яны, можа, не ўмеюць.
бессумленность, безотказность, обыяковость, бардак после себе покидаюць. Это что? Іх что, так учылі працаваць, не ведаю, коледжы, універсітэце ці там чаму ён вучыўся, каб быць прафесіяналам у любых справах. Это внутры чалавека, это яго ў галаве такі падыход да рэчаў. Не дай Бог, калі лекар не мае сумлення. Это не дай Бог, калі лекар, якому давяраюць жыццё чалавека, яго здароўе, калі ён не мае сумлення, калі ён безадказна падходзіць да сваёй місіі лекара і не выконвае клятву Гіппакрата. Усе клянуцца, каб получыць дыплом, не? Але хто выконвае гэту клятву Гіппакрата? Разумееце, у чым справа? Унутры чалавека, в сэрцы яго, в галаве яго, это яго асоба, ён, што там ім робіцца? Сколькі зараз выпадкаў такіх там ад жанчын бедных, асабліва сёння і так жанчыны слабыя ў сваёй прыродзе, каб вынасіць дзіця 9 месяцаў, сколькі жанчын ляжыць у шпіталі на сохраненні. Але я, як святар, выслухаўшы такі гісторыі, які падыход да жанчын. Прыходзіць, напрыклад, жанчына на даследаванне, ёй дрэнна стала. Нешта не то, яна ж адчувае, што нешта ў ёй не так. Яна прыходзіць да медыкаў і кажа: прабачце, мне дрэнна у прыёмным пакоі. Яна кажа: імя, фамілія ваша. А вы запісаны через нядзелю. Так, але мне дрэнна. А яна цяжарная, не? Беременная. Ну, як там Бог дасць? Дажывеце, вынесеце, то праз тыдзень мы вас чакаем. Як не, прабачце, у нас калейка. Катастрофа. Катастрофа. Правила, формы, нормы. Где сумленность, где любовь? Это я падаю толькі некалькі прыкладаў. Гэтага ў нас паўнютка. Чаму? Таму што мы доўгі час жылі у грамадстве, у якім сумленне фармавала ідэалогія камуністычная альбо іншая. Хаця нават у камуністаў не зусім усё дрэнна было, да? Там нешта вымагалі, але на чым пастроіш прынцыпы маралі, духоўнасці, якой духоўнасці? Духоўнасці ж няма, душы ж няма, да? Згодна з атэістычным светапоглядам. Душы няма. То як ты пабудуеш прынцыпы маралі і адказнасці сумлення? На чым? На высокіх ідэях далеко не паедзеш. Толькі той, хто мае свядомасць, хто ён, для чаго ён жыве, які сэнс яго жыцця. Калі той чалавек ведае, так як згодна з Словом Божым сказано: я паклікаў вас, каб вы прыносілі плод у сваім жыцці і каб плён ваш быў поўны, 30-кротны, 60 альбо 100-кротны. Это Евангелие, это откровение Божие. Калі я жыву і працую над сваім уласным сумленнем, то мой падыход да жыцця, да працы, да прафесійнай дзейнасці, да адносін у грамадстве, у сям'і, у касцёле, у манастыры зусім іншы. Бо я перадусім лічуся з любоўю Божай. Я гэта раблю не дзеля таго, што я зарплату атрымоўваю или не атрымоўваю. Бо што я люблю Бога і бліжняга. І лекар, который любіць Бога і бліжняга, ён паглядзіць у гэты там спісак: да, вам плохо, калі ласка, хутенько санітару вызвали, сделали МРТ, УЗИ посмотрели, жанчына можа згубіць дзіця, разумееце, можа загубіць жизнь. Якія правила, калі няма сумлення, калі няма любові? И это во всем. Той, который плитку ложит, платишь деньги ему, и он плитку ложит, ты доверяешь человеку, ты не мусишь его контролировать. Ты за это атрымоўваеш грошы, ты не задарма это грошы. Зрабі это сумленно. Зрабі это так, каб после тебе никто пальцем тебе не тыкал. Не умеешь, не берись. Скажи: не умею. Признай. Але если робишь работу, раби это сумленно, отказно, згодно со своим покликанием.
Ну, сэрца, не? Сэрца мае духоўнае. Таму, мае дарагія, самая галоўная місія, самая галоўная, ад гэтага залежыць. Я зараз праводзіў рэкалекцыі для сужанства і сужанцаў, да, і казаў ім, ад таго, які ты будзеш бацька, маці, муж і жонка, да, залежыць увогуле будучае, але як зрабіць, каб это ўсё функцыянировало добра? Тваё сэрца, ты павінен жыць у любові і гэтай любоўю дзяліцца з іншымі. Грош цена, калі ты пражыў проста жыццё, ну, пражыў неяк сужанстве, прапакутваў, не? Ойча, ну неяк там пражылі это жизнь. А Господь нам не кажа пражыць, жыць, быле пражыць. Я паклікаў вас, каб вы ішлі і прыносілі плод. Жыццё хрысціяніна, сужанца, жыццё хрысціяніна святара, жыццё хрысціяніна монахіні, яно павінна быць плодным, згодна з пакліканнем найвышэйшым, каб вы былі святымі і безаганнымі ў ім, у любові. Таму што мы здадзім рахунак толькі з гэтага. Не са свайго статусу жыццёвага, не з паклікання прафесіянальнай дзейнасці, а з таго, як ты гэта рабіў, як жыў, які плод прыносіў. Таму сёння касцёл моліцца у калекце імшальнай такой прыгожай малітвы. Божа, ты блукаючым паказваеш святло праўды, каб яны маглі вярнуцца на добрую дарогу. Мы блукаем. Дапамажы усім хрысціянам адкінуць усё, што супярэчыць іхняй веры, ды імкнуцца да таго, да чаго ты іх паклікаў. Нам трэба сарціраваць, што служыць нашаму пакліканню, а што яго марнуе, што нішчыць гэта пакліканне. А перадусім грэх, перадусім безбожнасць, перадусім недахоп любові Божай. Та самае тое, што нішчыць у нас Божае пакліканне. Таму, браты і сёстры, працуйма над нашым сэрцам, над нашым сумленнем, каб Дух Божы мяне напаўняў, каб я перадусім разумеў, што я аддам рахунак Господу, не каму іншаму, Господу. Я не павінен жыць, заслугоўваць на Божу любоў, таму што Ён мяне і так любіць, але Бог цешыцца, калі я прыношу плод, калі я упадабняюся да Отца Небеснага. Ён радуецца, калі дзеці Божыя ўзрастаюць у любові і гэтай любов'ю дзеляцца з іншымі. Амен.